Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем размаўляць пра падзеі з 2 па 8 сакавіка включна. І я прапаную наступныя 5 падзеяў. 3 сакавіка дзень памяці Францішка Ліхновіча. 5 сакавіка 40 гадоў чарговага вырока беларускаму дысідэнту Міхасю Кухабаку. 3 сакавіка расследаванне рэпарцёраў без межаў пра катаванне журналісткі Вікторыі Рошчыны ў расійскім палоне. 2 сакавіка саміт в Лондоне в падтрымку Украіны. І 5 апошняя падзея, 4 сакавіка, дзень памяці Алеся Тамковіча. 3 сакавіка, дзень памяці Францішка Ліхновіча. Рух Салідарнасці разам з Беларусі звычайно в этот день организовал делегацию, каб приехать на самые ведомые могилки в Вильне, могилки Росса, где есть символичная могила Францішка Ліхновіча, каб ушанаваць память этого выбитного белорусского письменника и громадского дзеяча. Якраз лёс Францішка Ліхновіча, ягоная доля, гэта таксама і лёс беларускай нацыі. Калі я выйшаў в 96-м годзе з Менскага СІЗА нумар 1, то першае, што я зрабіў, гэта я перачытаў знакаміты бестселлер, знакамітую кнігу Францішка Ліхновіча «Кіпцёрах КПУ». Вельмі раю всім, хто мяне чуе, бачыць, хто не чытаў гэту кнігу, яе прачытаць. Лёс Ліхновіча быў як і лёс шмат каго з беларускай інтэлігенцыі. Ён паверыў хлуслівай камуністычнай прапагандзе в 20-е гады, што в Беларусі будуецца наш беларускі дом в выглядзе БССР. І он жыў в Вільні, быў запрошаны на канферэнцыю па беларускай мове, прыехаў, вырашыў застацца і вельмі хутка стаў вязнем ГУЛАГа, таму што беларусы былі паневоленым народам в складзе вот этой жахлівай імперіі зла Савецкага Саюза. Далей ему вельмі пашанцавала, его жонка была полька, яна мела родзічаў, якія былі в польскім урадзе, таму Ліхновіча падрыхтавалі для абмену і абмянялі его на вядомейшага беларускага мовазнаўца, выбітнейшага палітыка Браніслава Тарашкевіча. Абодва, і Тарашкевіч, і Ліхновіч, належалі да кола беларускай віленскай інтэлігенцыі, друг друга добра ведалі. І была гістарычная сустрэча уже на самой мяжы, калі вязняў прывезлі, аднаго з польскай турмы, другого з лагеря ГУЛАГа, для того, каб абмяняць. І ёсць беларуская легенда, што калі яны ўжо засталіся только вдвух, в сам момент абмена, а Ліхновіч паспел сказаць: «Тарашкевіч, куды ты прэшся?» А Тарашкевіч нічога не адказаў, таму што ён был яшчэ в палоне прапаганды. В палоне страшным. В этой палоне, між іншым, і сёння жыве беларускі народ, прычым прапаганда розная, з розных сталіцаў света, бо яна дзейнічае в інтарэсах тых, хто эту прапаганду праплачвае. Ось беларускі народ пазбаўляецца сваіх свабодаў і правоў, тым ліку і за кошт гэтай чуждай беларускім нацыянальным інтарэсам прапаганды. І лёс абодвух был вельмі трагічны. Тарашкевіч недолго пабыл на свабодзе, его незаконна арыштавалі, закатавалі да смерці, цалкам зламалі, прымушалі падпісваць паказанні на іншых людзей. І ёсць нават паказанні Тарашкевіча, які датаваны уже пасля того, як его НКВДисты фізічна забілі. Он уже был мёртвы, але ад его імя пісались гэтыя паказанні, тому што вельмі злачынная сістэма. Францішак Ліхновіч таксама загінуў 3 сакавіка 44 года. Забіты был в сваёй кватэры. Это было палітычнае забойство. Вельмі доўга ніхто не ведал дакладна, хто забіў выбітнага беларуса, таму што шмат было прэтэндэнтаў. Гэта маглі быць і нацысты, гэта маглі быць, натуральна, і камуністычныя агенты Савецкага Саюза. Гэта маглі быць, на вялікі жаль, і прадстаўнікі польскага падполля. Апошнім часам пайшла інфармацыя, што быццам бы в архівах знайшлі звесткі, што забіты ён быў все-таки літоўскімі камуністамі, якія працавалі на Савецкі Саюз. Але ж гэта яшчэ спрэчна, таму што я не вельмі давяраю тым звесткам,
якія з'явіліся в апошні час, в час всіх гэтых гібридных войнаў, час, калі кіруюць такія пачвары, як Лукашенко і Путін. Але ж засталося нам, беларусам, тое, што ёсць выбітнейшая асоба Францішак Алехновіч, ёсць ягоныя п'есы, ёсць ягоныя творы. Таму это вельмі добра, што беларусы могуць чытаць творы Францішка Алехновіча, і вельмі кепска то, што ёсць толькі сімвалічная магіла в Вільні. Але добра, што гэту сімвалічную магілу зрабілі вельмі прыстойнай, і рэстаўрацыя адбылася апошнім часам. Таму беларусы не забывайма пра дату 3 сакавіка. Гэта дата памяці выбітнейшага беларускага пісьменніка і грамадскага дзеяча, які адыграў вялікую ролю в 20 стагоддзі, бо ягоны твор «Кіпцёра ГПУ» это был адзін з першых твораў пра камуністычныя рэпрэсіі. Так вось, 3 сакавіка, дзень памяці Францішка Алехновіча. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, а 13 гадзіне 23 сакавіка ў нядзелю запрашаю ўсіх, хто мяне чуе, на пляц Трох крыжоў в Варшаве, адкуль пачнецца Дзень волі в Варшаве. Калі ласка, не толькі самі прыходзьце, але ж распаўсюджвайце гэтую інфармацыю, каб беларусы Варшавы ведалі пра святкаванне самага вялікай даты для ўсёй беларускай нацыі, Дня волі, Дня БНР, Дня 25 сакавіка. Гэтае святкаванне адбудзецца ў нядзелю 23 сакавіка, пачатак а 13 гадзіне на пляцы Тры крыжы. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. Другая падзея – гэта 40 гадоў з вырака Віцебскага абласнога суда па вядомейшаму беларускаму дысідэнту Міхасюку Кабаку. На вялікі жаль, большасць беларусаў нават не знаюць гэтага імя і прозвішча, таму што акупанты заўсёды спрабавалі зрабіць так, каб пра супраціў было паменш інфармацыі. Вось 40 гадоў таму назад Міхаську Кабака незаконна атрымаў 6 гадоў турмы. Натуральна, аналогіі з сённяшнімі рэпрэсіямі, які праводзяць злачынны лукашэнкаўскі рэжым, яны ёсць. Практычна штотыдзень, а то і што і дзень у рабочыя дні, такія выракі раздаюцца беларусам па розных палітычных артыкулах. Міхаську Кабака – таксама сімвол чалавека, які не здаўся камуністычнай сістэме. Ён пратэсты пачынаў у звязку з тым, што было ганебнае ввядзенне савецкіх войскаў в Чехаславакію. Так была задушена Пражская весна. І неаднойчы его незаконна асуджалі. Для нас, беларусаў, вельмі важна тое, што гэты чалавек был абсалютна самастойны ў сваіх ацэнках. І адзін з прысудаў быў за тое, што ён напісаў этнацыд, бо выхоўваўся в Бабруйску в інтэрнаце, і пасля лагероў і турам савецкіх вярнуўся ў родны горад і бачыць, што на тым месцы, дзе было напісана в часы его дзяцінства надпіс «Сцеражыся ад цягняку», уже напісана «Берегіцеся поезд». Вот тыя змены, которые беларусы чамусьці не заўважаюць наваколле, хаця яны ўвесь час ідуць. Ён пра гэта напісаў, атрымаў чарговы незаконны прысуд, але ж, дзякуй Богу, дажыў і да часоў перабудовы. Я его асабіста ведаю, таму што ён меня нават уразіў пры наведванні яшчэ савецкага Менска в Савецкам Саюзе. Ён выступаў перед людзьмі. Тады мала хто в адкрытую мог казаць пра незалежнасць. Міхаську Кабака казаў пра тое, што Беларусь павінна быць незалежнай краінай. Яшчэ в часы перабудовы Горбачёва, в той час, калі людзі баяліся казаць пра такія рэчы. Ігоны лёс паказвае, што барацьба магчыма ў любых умовах. Пра гэту барацьбу беларусы павінны ведаць, бо барацьба ніколі не спынялася. І вот якраз камуністычныя акупанты думалі 40 гадоў таму назад, што даючы незаконна 6 гадоў за дысідэнцтва Міхасюку Кабаку, яны адначасна будуць правіць вечна. Але ж вы бачыце, што прыйшоў 1991 год і камунізм быў выкінуты на сметнік гісторыі. Так будзе і з сённяшнімі ГБшнымі рэжымамі, што Лукашэнкі, што і Пуціна. І вось гэты
вырак Віцебского областного суда, ён мусіць таксама дакладна трактавацца, як і сённяшнія незаконныя рашэнні лукашэнкаўскіх уже судоў. Памятаем пра барацьбу беларускага народа, памятаем пра тое, што беларусы заўсёды супраціўляліся акупацыі, бо в гэтым таксама ёсць наша сіла. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, запрашаю вас в нядзелю 16 сакавіка о 14 гадзіне да помніка Каперніка. Будзе традыцыйная акцыя беларусаў Варшавы. Прыходзьце. Свой да свайго па свае. 3 сакавіка. Расследаванне рэпарцёраў без межаў пра катаванні Вікторыі Рощиной, украінскай журналісткі 30-гадовай, в расійскім палоне. Абсолютно жахлівыя матэрыялы. Я уже казал в сваіх перадачах, што Вікторыю я ведал. Гэта вельмі прыстойная інтэлігентка, файная журналістка. І, конечно, просто вельмі цяжка чытаць пра тое, што яе вагу давялі в зняволенне до 30 килограмм, то, што ў яе былі ножавыя парезы, то, што яе в адкрытую катавалі в 21 стагоддзі. І я нагадваю, яе в палоне і забілі. Пры гэтым да гэтага часу не выдаюць цела в межах абмена на бок Украіны. І цяпер зразумела, пасля гэтага расследавання, чаму не выдаюць. Таму што хочуць прыхаваць злачынства расійскага імперыялізма. Вот в гэты зменлівы час, который зараз ідзе, час глобалізма, мы ніколі не павінны забывацца пра асноўнае. Пра тое, што расійскі імперыялізм мае генезіс яшчэ з камуністычных сталінскіх рэпрэсій. І яны злачынцы. Злачынцамі былі папярэднікі, злачынцамі з'яўляюцца і пуцінскія карныя і мілітарныя структуры. Гэта ніколі не павінна быць забыта, і злачынцы калісьці павінны быць асуджаны. Украіна сёння в вельмі цяжкім стане. Вось якраз наяўнасць такіх людзей, як Вікторія Рощина, іншых людзей, якіх можна назваць людзьмі Майдана, паказвае, што ні в якім разе нельга адбельваць расійскі імперыялізм. Не мусіць быць гэтага адбельвання, бо это вельмі небяспечна для всего чалавецтва. Спачуванне Украіне, спачуванне яшчэ раз родзічам Вікторыі Рощиной, журналісцкай супольнасці Украіны, то, што расійскія акупанты забілі Вікторію. І беларусы таксама павінны памятаць пра злачынства расійскіх імперыялістычных сілаў падчас агрэсіі супраць Украіны, бо павінна быць справядлівасць. 4-я падзея – гэта 2 сакавіка, саммит в Лондоне в падтрымку Украины. Коротко хотел бы нагадать, что президент Украины Зеленский полетел одразу в Лондон, бо там загадзя было спланавана великое мерапрыемство. Магчыма, таму і был скандал в Вашингтоне. Вот как раз пасля скандала Зеленский и полетел в Лондон. Еще раз подкрэслю, что я глубоко перекананы, что Владимир Зеленский абсолютно свядома гэты скандал справакаваў. И вот гэты великий саммит в Лондоне таксама яшчэ одно такое скоснае сведчанне, то, что ничего выпадкова в Вашингтоне в той момент, калі президент Злучаных Штатов Дональд Трамп сустракаў Зеленского, не адбывалася. С одного боку, этот саммит был вельмі паспяховым, там были представники, кіраўнікі 14 краін, не только европейские, а нават па-за Европой. Туды приехали, были евроструктуры, было НАТО. Вельмі шмат прыгожых і хороших слов было сказано в падтрымку Украины. Шмат было ваяўнічых слов сказано, некаторыя яны вельмі смешныя, як з боку лидеров Британии, так и с боку лидера Франции. Я хотел бы нагадать, что на этом тыдні Францию выкинули с Сенегала. Вось, есть такая африканская краіна. И, конечно, калі заявы идут с Парижа, якія они ваяўнічыя, то им трэба хотя бы прыгадаць, як вылетали іхнія войскі нават з Африки за апошнія 20 гадоў краіна за краінай. Апофеозом были вельмі прыгожыя абвесткі в прессу. 4 сакавіка стало вядома з вуснаў главы
Еврокомиссии об том, что собираются принять план аж на 80 миллиардов евро в поддержку Украины и повеличение милитарных мощностей европейских краинов. Ну, по великому рахунку, вельми добре, что Европа декларировала поддержку Украины. Шкода, что там на саммите в Лондоне не было таких краин, как краины Балтии и Финляндии. Это не выпадково. Потому что именно эти краины, в отличие от Франции, Германии, и з'являються найбільш зацікавлені в тим, щоб російський імперіалізм був спинений. І була спинена вот эта злочинная діяльність Владимира Путіна. Але ж підкреслю, вельми добре, що прийняти рішення в підтримку України, це треба було пробити. Користуючись тим, що цю тему оглядаю, я хотів би нагадати, що президент Злучених Штатів Америки припинив військову допомогу Україні з боку США. І от тут я категорично не згоден з Дональдом Трампом. Я його цудовно розумію, бо вся поводить президент України так, що це йде на користь в міжнародних контактах тільки Владимиру Путіну, в тому ліку і скандал в Вашингтоні. Але це рішення вже привело до тяжких наступств, тому що Україна без Злучених Штатів Америки на підтримку Європи не зможе нормально супротивлятися російському війську. От якраз події в Курській області це чітко засвідчили. Особливо нельзя було спиняти те, що Україні давалися США розвіддані. И вот эта ситуация как раз показывает, что все-таки и уплыв Злучених Штатів Америки на свет достаточно великий, тем больше на российско-украинскую войну, якая ще не есть Третьою Всесвітньою війною, але ж, дякуючи певним факторам, вона може перерасти в Третью Всесвітню війну. І от тут мусить самый важный момент с того, что мы обмерковываем, это международная поддержка Украины, саммит в Лондоне. Для нас, белорусов, напевно, самое головное – Беларусь. И вот вельми кепска, что белорусская тематика абсолютно не гучить подчас обмеркования поддержки Украины. Мало того, что Украина ніколи не підтримувала Білорусь. У них були контакти спочатку практично тільки з режимом Лукашенки. Абсолютно ніколи не було ніяких радіостанцій, телебачення, газету на білоруській мові в незалежній і демократичній Україні. Було не до цього. Все стало ще значно горше після того, як 24 лютого 2022 года российские войски ворвались на территорию Украины. Зеленский для того, щоб оправдати своє бездіяння перед этим, он розпочав особисту кампанію супроти білорусів в Україні. І на сьогоднішній момент білоруси з'являються, громадяне Білорусі з'являються просто ізгоями в Україні. Беларусь разглядают как краину-агрессора, что натурально в 25-м году уже выкликает, ну просто, я не знаю, какие эмоции, но это абсолютная неправда. Почему? Потому что хотели олигархи взять под свой контроль так званые фамильные сребра, это Беларуськали, это БелАЗ, это белорусская чугунка, вот, в якости контрибуции. Конечно, это абсолютно несправедливо, это абсолютно не повинно было быть, а лишь значная частка белорусской диаспоры это все підтримала, забывши про белорусские национальные интересы. И мы бачим вот сегодня, когда катастрофичная ситуация наогул в сфере международного права склалась, про Беларусь, про белорусские интересы уже практично нема кому сказать. Що треба було би робити і про що, наприклад, я кажу давним-давно, казав про це рух солідарності разом. В цій ситуації, натурально, і президенту Злучених Штатів Америки треба донести, що при захованні банди Лукашенки в Білорусі практично Третя Всесвітня війна робиться амаль що непозбежною. Тому корень вирішення і проблеми російсько-української війни – це у тим, які пропанови будуть по старому вже бандиту і почварі Олександру Лукашенку. І ці отримають білоруси право вперше з листопада 96 року вибирати владу. Тут так само не треба великих ілюзій. Як во всьому світі, так, коли вибори би і відбувалися, там велику роль відіграли би гроші
і зразумела, у кого былі бы грошы і адкуль. Але сам механізм выбараў, ён дазваляе хаця бы выйсці з гэтай трагедіі, калі цэлую еўрапейскую краіну Беларусь праз тэрор і рэпрэсіі проста ператварылі в такі вайсковы балкон, які навісае над будучыняй всёй Европы. І вот саміт в Лондоне меня, напрыклад, не пераканал тое, што Европа реально разумеет, что отбывается, и реально приняла некий план по уратаванні сябе и демократию. Чему? Потому что я ж бачу, что нават падчас жахлівай расійска-украінскай войны в Украину все ровно менавіта Европа пхае вось этот гендер, вось гэтые все свои прибамбасы с эксперимента над человечеством и над людьми, нават не звяртаючы увагу на тое, что и так Украину штодзень знішаюць расійская орда. Таму беларускія нацыянальныя інтарэсы абсолютно неабходна адстойваць в этой страшной ситуации. Супрацьвагу дыаспоры, якая правалілася цалкам за апошнія 4 гады, можа ўзрасці роля Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, тому што я хацеў бы нагадаць, што гэтая структура спрабавала звяртацца і да Владимира Зеленскага, каб былі адменены акты па беларускіх грамадзянах, і наогул заўсёды займала беларускія пазіцыі в адрозненне ад тых, хто прыйшоў на змену беларускай апазіцыі в выніку 2020 года. И же скажу, что белорусская оппозиция сегодня в жахливых умовах, в турмах, в Беларуси. Там вельми тяжко. И на минулом тыдні, в тым ліку, і в день, калі пачынаўся саміт в Лондоне, зноў арыштоўвалі беларусаў, зноў дзікія рэпрэсіі, жахлівыя рэпрэсіі, масавыя рэпрэсіі, зноўку ідуць незаконныя суды, зноўку робіцца все больш і больш беларускіх палітвязняў. На вялікі жаль, все гэта не абсэнсоўваецца нават на ўзроўні беларускай дыаспоры. Што ж там казаць пра саміт в Лондоне, дзе задзейнічаны вельмі вялікія грошы, вельмі вялікія інтарэсы, і дзе многія рэчы выкліканы проста тым, што хто-ніхто бачыць себя в якасці супраць увагі Злучаным Штатам Амерыкі, а гэта таксама великая памылка. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка, мой YouTube-канал. Калі ласка, в першую чаргу прасіў бы о фінансавай дапамогі, таму што гэты канал трэба утрымаць, бо трэба все-таки, каб гучаў і беларускі голас. Свой да свайго па свае. І апошняя падзея гэтага тыдня, гэта 4 сакавіка, дзень памяці Алеся Тамковіча. Я уже казал неаднойчы пра яго, на вялікі жаль. Ягонае сэрца перестало биться 3 гады тому назад, в 2022 годзе. Александр Тамкович не только ведомейшы беларускі журналіст, это практычна беларускі летапісец, надрукаваў вельмі шмат кнігаў пра сваіх сучаснікаў, в асноўных тых, хто змагаўся з гэтым злачынным рэжымам Александра Лукашэнкі. Алесь Тамкович был заўсёды в аб'яднанай грамадзянскай партыі, ён быў партыйным, і ён был сябрам сойма руха салідарнасці разам. Вельмі вялікая, конечно, потеря для Беларуси, великий удар по белорусской нации, потому что уникальный был человек. Не глядя то, что его напаткала тяжкая хвароба, ён змог от журналистики перейти до написания книгаў, которых выдал вельмі шмат, выдавал за свой кошт. Это была вельмі такая цяжкая праца, як по падрыхтоўцы кнігаў, так і пад руку гэтых кнігаў, але ж гэтыя кнігі ёсць. Я яшчэ раз падкрэслю, што Алесь Тамкович это реально летапісец, беларускі летапісец нашего часу. Ён меў добрыя стасункі практычна са ўсёй беларускай апазіцыі, з лідерамі беларускай грамадзянскай супольнасці. Гэта тычылася і партійных лідараў,
Гэта тычылася і палітвязняў, гэта тычылася і пісьменнікаў, літаратараў, дзеячоў культуры. І, канешне, вельмі шмат што ніхто не зробіць з таго, што не паспела зрабіць Алесь. Спадзяемся, што все-таки барацьба беларускага народа прывядзе да перамогі, тое, што беларусы не толькі выжывуць, але ж здольны будуць, каб была беларуская ўлада в Беларусі. І вже гэтая новая ўлада вольнай Беларусі, натуральна, просто абавязана дакладна ацаніць вось той подзвіг Алеся Тамковіча, бо ягонае жыццё апошнія дзесяцігоддзі і было звычайным беларускім подзвігам. Светлая памяць, мы памятаем. Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!